пагаворым пра асветніцтва. Звычайна даследчыкі датуюць асветніцтва сярэдзінай 18 стагоддзя, але ўжо ў 40-х гадах 18 стагоддзя назіраюцца гэтыя асветніцкія тэндэнцыі. І зноў жа трэба, канешне, зважаць на развіццё грамадства, на гістарычныя працэсы, але тут мне вельмі падабаецца думка галандскага літаратуразнаўца Ганса Яна Йоханнеса, які якраз спецыялізуецца на 18 стагоддзі. Ён пісаў, што развіццё літаратуры зусім не абавязкова трэба звязваць з развіццём грамадства, з палітычнымі, эканамічнымі працэсамі. І вось ён такімі словамі это характарызуе: зусім не абавязкова патрэбны развіты фондавы рынок для таго, каб узнікалі літаратурныя шэдэўры. Вот это абсалютная праўда. Наадварот, крыніцай натхнення магла стацца тая ж самая крызісная сітуацыя, якую мы назіраем у 18 стагоддзі. Конечно, дзяржава развальваецца, так? І апошні кароль Рэчы Паспалітай, Станіслаў Аўгуст Панятоўскі, на жаль, быў такім, які давёў гэты працэс да лагічнага завяршэння. Усё скончылася 3 падзеламі Рэчы Паспалітай. Але насамрэч ці не сталася это для многіх крыніцай натхнення? У грамадстве няма ніякай гармоніі, крызіс палітычны, крызіс эканамічны. Давайте паспрабуем стварыць вось гэты гарманічны свет хаця б у межах мастацтва, у межах прыгожага пісьменства. Паспрабуем навучыць канкрэтнага чалавека нейкім добрым рэчам, бо дзяржава праявіла сваю поўную бездапаможнасць у тым, каб паказваць нейкія пазітыўныя стратэгіі чалавеку. Я думаю, што на гэтым грунце ўзнікае асветніцтва. Асветніцтва – гэта тая дабрадатная эпоха, калі чалавек праяўляецца ва ўсёй сваёй паўнаце, у прынцыпе, так, як і ў папярэднюю эпоху, эпоху барока, але менавіта ў эпоху асветніцтва беларускай літаратуры смела і так эмансіпавана заяўляе пра сябе жанчына. Самая вядомая жанчына ў нашым 18 стагоддзі – это княгіня Францішка Уршуля Радзівіл, якая ў Нясвіжы ў сярэдзіне 18 стагоддзя заснавала уласны прыдворны тэатр. Канешне, фінансава яе падтрымаў муж, і это абсолютно нормально и логично. Михал Казімір Радзівіл Рыбанька, і это абсолютно унікальная з'ява ў нашым прыгожым пісьменстве. Гэта жанчына-асветніца, жанчына-пісьменніца, а была яшчэ жанчына-авантурыстка, якая пакінула свае ўспаміны, свае мемуары. Рэгіна Саламея Пільштынова з Русецкіх. Это жанчына, якая паехала следам за сваім мужам у Турцыю, занялася лекарскай практыкай, не маючы спецыяльнай адукацыі, потым перапрадавала аўстрыйскіх ваеннапалонных, усяго у яе было іх 5. За 4 яна атрымала выкуп, за 5 ніяк не магла атрымаць. І каб дабро, што называецца, не прападала, яна пайшла за яго замуж. Вось такія фантастычныя гісторыі прад'яўляе нам менавіта 18 стагоддзе. Абсалютна, паўтараю, унікальная эпоха, не падобная да старажытнага пісьменства. Мы адразу адчуваем, што гэта ўжо пачатак новай літаратуры. І менавіта ў гэтую эпоху з'яўляецца даволі шмат помнікаў на той мове, якую з нацяжкаю можна ўжо назваць беларускай. Гэта ўжо не старабеларуская мова, якая была ў беларускіх летапісах 16 стагоддзя, але гэта ўжо нараджэнне беларушчыны. Тым не менш, мы павінны добра ўсведамляць. У 18 стагоддзі мы не можам гаварыць пра наяўнасць чыстай мовы ані польскай, ані беларускай. Лацінская мова – гэта іншая справа. Яна заставалася ў сваіх класічных формах, якія былі выпрацаваны яшчэ ў часы старажытнага Рыма. І, дарэчы, лацінская паэзія развівалася гэтаксама ж плённа і прадстаўніча у адрозненне ад астатняй Еўропы. Яны ўжо, так сказать, наеліся лацінскай літаратуры, ім это ўжо надакучыла, і практычна ні ў Францыі, там, ні ў Германіі знойдзем яшчэ, але мала лацінамоўнага пісьменства. У нас езуіты, канешне, падтрымлівалі гэтую традыцыю. Таму Міхал Карыцкі са сваім птушыным соймам, таму Францішак Князнін, які пісаў і на лацінскай, і на польскай мове. Гэта паэты рэальна чытабельныя. І вы ведаеце, менавіта ў 18 стагоддзі з'яўляецца
чытач у нашым сённяшнім разуменні. Гэта не які-небудзь дыякан альбо святар, які чытае толькі таму, што яму трэба там выступіць з пропаведдзю. Гэта можа быць і быў ужо свецкі чытач. І вось як я сказала, з'яўляецца літаратура на беларускай мове і стварае, лепш сказаць, з'яўляецца літаратура на той мове, на якой беларусы рэальна размаўлялі ў 18 стагоддзі. Мяшаная беларуска-польская мова, але гэта мова ўжо жывая, насычаная, па-першае, той праблематыкай, якая была актуальная для нармальнага светскага чалавека, не якія-небудзь там рэлігійныя праблемы, там рэлігійная палеміка. І прысутнічае гэтае жаданне навучыць. Такая унікальная з'ява, тыповая для нашай літаратуры гэтага перыяду, як ананімная паэзія, і яе яшчэ правільна называць песенная інтымная лірыка. Наогул, у 18 стагоддзі мастацтва было сінкрэтычным. Это значыць, літаратура была неадрыўная ад музыкі, ад выяўленчага мастацтва. І вось песенная інтымная лірыка – гэта якраз такі феномен, які паказвае, наколькі цесна у 18 стагоддзі суіснавалі музычнае мастацтва і паэтычнае мастацтва. Адзін з найбольш цікавых ананімных зборнікаў, на маю думку, гэта зборнік «Куранты», які быў адшуканы ўпершыню брытанскім славістам Арнольдам Макмілленам, і там паэтычныя тэксты суправаджаюцца нотнымі партытурамі. І тэксты гэта такія, якія ўжо з вялікай цікавасцю можа чытаць наш сучаснік. Гэта не нешта такое сівое, старажытнае, сухое, нецікавае. Гэта нармальная жывая паэзія, вось кшталту аднаго з такіх вершаў, паколькі я сказала, што мастацтва сінкрэтычнае, то ў мяне няма іншага выйсця, як заспяваць, таму што існуюць сучасныя апрацоўкі, на шчасце. Вось такі твор, і вы заадно зможаце ацаніць, што гэта за мова. Так? Каб мне не быць галаслоўнай, што это насамрэч была моўная стыхія. Шчырым сэрцам любілем і до цебе ходзілем, дзяўчыненька, сэрца маё, каханае, аблюбёнце, аблюбёнце. Вось уявіце сабе, такая была беларуская мова. Невядома, якая яна больш беларуская ці польская. І з іншага боку, а што гэта за тэкст? Пра што ў ім ідзе гаворка. Фактычна, тут падаецца мадэль заляцання. Як малады хлопец павінен годна, шляхетна пачынаць свае адносіны з маладой паннай. Это значыць, літаратура максімальна набліжаецца да жыцця, прычым да інтымнага жыцця чалавека. Вось гэтая тэма выразна прадстаўлена і ў творчасці Францішкі Уршулі Радзівіл, і нават суровыя езуіты ўжо ўспамінаюць пра тое, што ёсць свет чалавечых пачуццяў. Ва всякім разе, у Францішка Князніна мы знаходзім шмат элегій, дзе ў яго гучыць і пачуццё настальгіі, і дзе ён выказвае сяброўскія пачуцці. Карацей кажучы, вось паэзія і ўся літаратура проста ажывае. Менавіта эпоха асветніцтва падводзіць нас да разумення такога вельмі важнага этапнага твора, як «Энеіда на выварат». Адкуль яна ўзялася ў 19 стагоддзі? На маю думку, гэты твор трэба расцэньваць як феномен так званага доўгага 18 стагоддзя. У іншых літаратурах творы такога кшталту, а менавіта літаратурныя травестыі, з'явіліся не пазней за 18 стагоддзе. Украінская «Энеіда» Івана Катлярэўскага з'явілася напрыканцы 18 стагоддзя. Тое, што у нас трошку пазней, нічога страшнага, але гэта мае адносіны яшчэ да той эпохі асветніцтва, калі многае ў старым пісьменстве ўжо крытычна пераасэнсоўваецца. А што такое крытычнае пераасэнсаванне ў літаратуры? От што адбываецца, калі мы крытычна пераасэнсоўваем свой гардэроб? Допустим, да? Паглядзелі там, я в гэтых джинсах ужо хадзіла 10 гадоў, ўсё больш не магу і глядзець на іх не хачу. І што мы робім? Мы гэтыя джинсы высмейваем. Яны прыкрыя, брыдкія. Вось тое ж самае адбываецца і ў літаратуры.
пераапранаецца літаратура, ёй трэба адмовіцца ад многіх старых рэчаў, таму, самі разумееце, вельмі шмат таго, што даследчыкі называюць парадыйна-сатырычным у літаратуры 18 стагоддзя, не абавязкова ва ўсіх спробах такога кшталту бачыць пародыю, бачыць сатыру. Гэта можа быць проста гумар, гэта можа быць спроба свежым вокам паглядзець на штосьці традыцыйнае, што ўжо сталася старамодным, што ўжо замаруджвае літаратурнае развіццё. І ў гэтым сэнсе эпоха асветніцтва стварыла падмурак для наступнага развіцця літаратуры, для з'яўлення такіх буйных постацяў у нашым пісьменстве, як Ян Чачот і Адам Міцкевіч.